Пахвалёны Езус Христус. Паважаныя ушанавальнікі святога Юзафа, гэтымі словамі здаецца мне, што не памылюся, калі звярнуся да большасці або нават да кожнага і кожнай з вас. Ці хто-небудзь з нас, калі звяртаўся падчас малітвы да святога Юзафа і прасіў яго аб дапамогу, ці быў не выслуханы праз святога Юзафа калісьці? Трэба нам часта звяртацца аб дапамогу, падтрымку, заступніцтва святога Юзафа у нашым штодзённым жыцці. Святы Юзаф з'яўляецца найважнейшым са святых. Будучы апекуном Езуса і абраннікам Марыі Беззаганнай, на працягу зямнога жыцця ён заслужыў на тое, каб у небе быць найбліжэй іх. Калі ў небе Марыя сядзіць праваруч свайго сына Езуса, тады святы Юзаф сядзіць леваруч нашага Збавіцеля. На працягу стагоддзяў сотні тысяч ушанавальнікаў святога Юзафа па ўсім свеце сцвярджаюць, што ён дапамагае ім заўжды і ў кожнай сітуацыі. Ён ратуе нястомна чалавека, дбае пра збаўленне яго душы, стараецца пра зямное жыццё чалавека, пра здароўе, дапамагае людзям вырашаць складаныя матэрыяльныя сітуацыі, падказвае ім, як выйсці з духоўнага крызісу. Таксама на працягу стагоддзяў месяц сакавік у традыцыі касцёла для яго веруючых з'яўляецца асаблівым часам, прысвечаным святому Юзафу. Таму заахвочваю кожную і кожнага з вас, каб у гэтым годзе, асаблівым, юбілейным, які перажывае паўсюдны касцёл, зрабіць таксама асаблівы падарунак святому Юзафу у яго ўрачыстасць, якую штогод адзначаем 19 сакавіка. Перш чым гаворка пойдзе пра падарунак, запрашаю вас паслухаць наступную гісторыю. У вёсцы Назарэт быў адзін дом, які выдзяляўся сярод іншых. Рысай характарыстычнай гэтага дома, у якім жылі бацькі і дарастаючы хлопчык, быў агарод. Менавіта перад домам святой сям'і з Назарэта знаходзіўся неземска прыгожы агарод белых лілій. Чаму гэты агарод быў неземска прыгожы? Менавіта таму, што анёлы дапамагалі гаспадару гэтага дома, святому Юзафу, даглядаць кветкі. Штодня у гадзіну звеставання Марыі у 12:00 чарговы анёл зразаў адну лілію і даваў яе святому Юзафу, які заносіў прыгожую кветку ў дом і з любоўю дарыў белую лілію Марыі на ўдзячнасць за яе чысціню і безгрэшнасць. Дазволь, што задам табе пытанне. Ці
памятаеш пра тое, што анёл, які прыходзіў да святога Юзафа ў сне, уратаваў жыццё Езусу і Марыі? У небе, ля трона Езуса, Марыі, святога Юзафа знаходзяцца шматлікія анёлы. У гэтым годзе святы Юзаф запрашае менавіта цябе, каб ты стала або стаў яго анёлам на зямлі. Урачыстасць прыняцця да супольнасці анёлаў святога Юзафа запланаваная на свята святога Юзафа 19 сакавіка 2025 года. У гэты святочны дзень кожны з кандыдатаў да анёлаў святога Юзафа атрымае канкрэтны нумар ідэнтыфікацыйны, як бы пашпарт святога Юзафа, і далучыцца да эксклюзіўнага асяроддзя анёлаў, якія з ліліямі ў руках служаць Езусу, Маці Божай і святому Юзафу у агародзе яго цнотаў. Калі хочаш болей даведацца пра тое, як можна далучыцца да супольнасці анёлаў святога Юзафа і абдароўваць святога Юзафа рэгулярна кветкай белай ліліі, вышлі, калі ласка, слова «анёл» або «ангел» пад нумар у WhatsApp